25 верасня, серада, Белсад Зум і Віталь Бавін разам з вами. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне навінаў і аналітыкі цягам бліжэйшай паўгадзіны. Рэпрэсіі не спыняцца, адлігі не будзе. Ці пачуць Васкрасенскага на захадзе пасля размовы з парталам «Зеркала». Лукашенко самы добры. Як маленькіх беларусаў вучаць любіць дыктатара і маляваць ягоныя партрэты. Выратуйце Алеся Бяляцкага. Лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру чарговы раз сустракае свой дзень народзінаў за кратамі. Адлігі не будзе, рэпрэсіі не спыняцца, але санкцыі адмяніце. Прапагандыст Юрый Васкрасенскі даў інтэрв'ю парталу «Зеркала». Звычайным беларусам за любую сувязь з так званым экстрэмісцкім фармаваннем, да якіх у Беларусі адносяць усе незалежныя медыі, пагражае крымінальны пераслед і турэмны тэрмін. Зрэшты, Васкрасенскага як амбасадара рэжыму гэта быццам не датычыць. Само інтэрв'ю выглядае як заклік да дыялогу з боку Лукашэнкі, адрасаваны найперш урадам заходніх краінаў. У прыватнасці Васкрасенскі заклікаў адмяніць санкцыі, іначай Беларусь, маўляў, уступіць у склад Расіі. Ён зняпраўдзіў словы праваабаронцаў і вызваленых палітычных вязняў пра катаванні ў калоніях, а таксама агучыў меркаваную дату выбараў 23 або 24 лютага. Таксама Васкрасенскі заявіў, што ніякай адлігі чакаць не варта, а рэпрэсіі, якія ён адмаўляе, працягнуцца. Працягнем абмяркоўваць інтэрв'ю Юрыя Васкрасенскага парталу «Зеркала». З намі на сувязі Артём Брухан, намеснік прадстаўніка па транзіце ўлады аб'яднанага пераходнага кабінету. Артём, вітаю вас. Прывітанне. Чаму, на ваш погляд, чалавек, які не мае аніякай улады ў Беларусі, уласна, кажа за яе? Чаму, умоўна, рэжым вырашыў наладжваць масты з захадам праз Юрыя Васкрасенскага? Якая ваша версія? Дарэчы, гэта вельмі простая сістэма. Яны дасталі не толькі Юрыя Васкрасенскага, але апошнім часам і Рамана Пратасевіча. То бок рэжым не хоча дэманстраваць нейкую слабіну і праз вось такія проксі-механізмы сваіх прапагандыстаў, якіх яны кажуць, што вось былыя апазіцыянеры, вось праз такі проксі-механізм яны спрабуюць данесці свае месседжы. Але вось так, як гэта выглядае ў выкананні Васкрасенскага, гэта проста жудасная рэч, у тым сэнсе, што можна яму нават падзякаваць за такое шчырае інтэрв'ю. Зараз вельмі бачна цынічнасць усей гэтай сістэмы. Є цынізм, яе беспрынцыповасць і яе, я не ведаю, якімі словамі гэта яшчэ можна назваць. Такая тэрарыстычная прырода гэтага рэжыму. А якая рэч у гэтай размове з Васкрасенскім найбольш вас абурыла ці, можа быць, здзівіла? Мне агулам здзівіла вось такая шчырасць і вось тыя рэчы, пра якія ён кажа. І мне падаецца, што вось галоўны яго наратыў палягае на тым, што не сістэма вінаватая ў тым палітычным крызісе, які адбываецца ў Беларусі, а дэмакратычныя сілы, беларускі народ, захад, але першакрыніца, першапрычына ўсяго. Я нават скажу больш, не ўся сістэма, а асабіста Лукашенка. І Васкрасенскі ў сваім інтэрв'ю шчыра гэта кажа. Я ўпэўнены, што ўнутры сістэмы ёсць людзі, якія хацелі бы таксама спыніць вось той узровень рэпрэсіі, хацелі бы перагарнуць старонку ў нейкай ступені, хацелі бы вызваліць нават палітвязняў. Але ім не дазваляе гэта Лукашенка. І Васкрасенскі з волі Авана даволі, але шчыра кажа ў гэтым інтэрв'ю, што вось калі не будзе спынены ціск на Лукашэнку, тады Беларусь аддадуць у Расію. Фактычна гандлюе незалежнасцю Рэспублікі Беларусь, дзеля ўтрымання сваёй улады. І праз Васкрасенска ён гэта транслюе, гэты наратыў. Калі ў 2014-15 годзе Лукашенко быў, так бы мовіць, гарантам незалежнасці са слоў прадстаўнікоў рэжыму і прапагандыстаў, то зараз гэта той чалавек, які гатовы прадаць гэтую незалежнасць дзеля ўтрымання ўлады. То есть сваю рэальную прыроду рэжым прадэманстраваў. І калі вось такія прапановы Васкрасенскага гучаць, у мяне наступная прапанова для яго боса ёсць. Вось глядзіце, я ўпэўнены, што ўнутры чынавенства ёсць шмат людзей, якія б хацелі змяніць сітуацыю, але перашкаджае гэтаму адзін чалавек, Лукашенка. Вось ёсць адзіны крок, які можа спыніць вось гэтую палітычны крызіс унутры краіны. Лукашенко сыходзіць з пасады прэзідэнта завяршае фармаванне вось гэтай палітычнай сістэмы, як казаў Васкрасенскі, сыходзіць на старшыню Усебеларускага народнага схода,
Праводзяцца новыя выбары, і вось калі Лукашенко такі прынцыповы і не можа вызваліць людзей і спыніць рэпрэсіі, то наступны прэзідэнт, ён гэта зробіць, я ўпэўнены. Артём, а вам не падаецца, што Лукашенко ў нейкім сэнсе таксама зацікаўлены у паслабленні, у разрадцы вось гэтай атмасферы ўнутры Беларусі, а тое, што рэпрэсія не спыняецца, то гэта таксама чыннік таго, што сілавікі проста не хочуць спыняць гэты пастаянны махавік рэпрэсіяў, а каб яго спыніць, то патрэбны нейкія іншыя, напэўна, дзеянні, больш, напрыклад, шчыльная супраца альбо нейкі хаця б падобны дыялог з заходнімі краінамі, пра які так кажа спадар Васкрасенскі. А як дыялог з заходнімі краінамі будзе ўплываць на сітуацыю, на кантроль рэжымам Лукашэнкі беларускага грамадства? Гэта знешнепалітычны дыялог, гэта дыпламатычныя перамовы. На ўнутрыпалітычную сітуацыю ўплываюць толькі тое, што адбываецца ўнутры краіны. Таму, як кажуць, не трэба перакладаць з больной галавы на здаровую. Насамрэч, менавіта Лукашенко не хоча спыняць кантроль над сітуацыяй і паслабляць гэтыя рэпрэсіі. Калі б у яго было такое жаданне, калі б ён быў упэўнены, што ён кантралюе цалкам сітуацыю, тады б ён іх і спыніў. Але ён не хоча іх спыняць, таму што, вось, такі прынцыповы чалавек. І вось я кажу, што наступны, хто мог бы прыйсці пасля яго, ён бы спыніў рэпрэсіі, вызваліў палітвязняў і нават мог абвесціць датэрміновыя парламенцкія выбары з дэкрыміналізацыяй усіх крымінальных спраў, касаючыхся экстрэмізму. Вось гэта было бы выхадам з палітычнага крызісу. І такі Васкрасенскі, які спрабуе данесці такую крыважэрны падыход Лукашэнкі, вось ён паступае даволі цынічна. Але калі б, напрыклад, на месца Лукашэнкі прыйшоў бы ягоны пераемнік тыпу Карпянкова ці кадабіста Галоўчынкі, ці яны б заняліся бы вось гэтай лібералізацыяй і адлігай, на ваш погляд? Гэта ўжо, ведаеце, розныя сцэнары, ці то прарасійскі палітык прыйдзе, ці хтосьці яшчэ. Але я думаю, што большасць унутры беларускай сістэмы, яны нават вось пры Лукашэнкі, ёсць гэтыя спробы налагодзіць адносіны з Захадам. Гэта сведчыць пра тое, што калі яго не будзе, гэтая сітуацыя будзе паскарацца, а пераход улады ў рукі прарасійскага Карпянкова, гэта пагроза і да самога Лукашэнкі. Таму калі гэта і будзе адбывацца, то да іншага чалавека, я ўпэўнены. Дарэчы, казаць, вось калі пра пагрозы Юрыя Васкрасенскага адносна таго, што Беларусь можа ўвайсці, калі раптам будзе вельмі цяжкая сітуацыя ў склада Расіі, на каго разлічаны вось гэты месяц? Гэта, канешне же, месседж заходнікам. Гэта месседж заходнікам у тым сэнсе, што з нашым заходнім партнёрам, у тым сэнсе, што раней ён казаў, што я гарант незалежнасці, вось Лукашенко гарант незалежнасці, то зараз я буду гандляваць гэтай незалежнасцю для захавання ўлады. Таму не цісніце на мяне. Гэта, ведаеце, гэта, прабачце, гэта тэрарыстычная прырода перамовы. Вось цэлую краіну, незалежную краіну, незалежную дзяржаву трымаць у закладніках і казаць, калі вы не перастанеце на мяне ціснуць, я яе здам Расіі, гэта ўжо ўзровень такога гандлю. Я не ведаю, вось я зноў кажу для чыноўнікаў унутры сістэмы. Яны разумеюць увогуле, што сказаў Васкрасенскі, які месседж ад Лукашэнкі ён дасылае. Гэта ўжо сітуацыя, калі гандляваць незалежнасцю сваёй краіны, ведаеце, мне складана гэта ўвогуле зразумець. Але разам з гэтым я разумею, чаму так шчыра і чаму так адкрыта ўжо вось гэтую метадычку фактычна патрабаванняў сістэмы выклала. Таму што сітуацыя не такая простая. І разам з тым Васкрасенскі кажа, што рэпрэсіі працягнуцца, ніякай адлігі не будзе. Гэта на кого скіравана? На ўнутранае грамадства, каб людзі разумелі, што ў прынцыпе вось вызваленне гэтых палітычных вязняў, хай сабе невялікімі часткамі, гэта ніякая не адліга, гэта проста спроба Лукашэнкі наладзіць хоць нейкія стасункі з заходнімі краінамі, ці пабачыць эту рэакцыю з боку Польшы, напрыклад, і як гэта выглядае? Так, глядзіце, сітуацыя палягае на тым, што ён кажа, вось пакуль Лукашенко, ніякай адлігі ніколі нічога не будзе.
будзе татальны кантроль, будуць татальныя рэпрэсіі, і Лукашенко цалкам сябе будзе нармалёва адчуваць у гэтай сітуацыі. То бок гэта месседж і з заходнім партнёрам, і ўнутр краіны, што вось пытанне ўлады гэтага чалавека, яно не абмяркоўваецца. Давайце абмяркоўваць знешнія зносіны, давайце абмяркоўваць там іншыя рэчы, але што тычыцца пытанняў палітычнай улады, гэта не абмяркоўваецца. Але вось развязаць гэтае пытанне даволі проста. Трэба адмовіцца ад гэтай палітычнай улады і завяршыць перафарматаванне палітычнай сістэмы. Калі мы кажам, уласна, пра вось гэтае адчуванне адлігі, на ваш погляд, у атачэнні Александра Лукашэнкі гэтыя сігналы разумеюць як нейкую адлігу, і самыя беларусы ці могуць разглядаць як нейкія першыя крокі на шляху да такой адлігі? Так мы толькі што казалі пра то, што ніякай адлігі не будзе. Не, гэта не адліга. Не будзе ніякай адлігі, пакуль ва ўладзе на пасадзе застаецца Лукашенко. Не будзе, таму што ён шчыра кажа. Не будзе ніякай адлігі, таму што прыйдуць там заходнікі, прыйдуць там яшчэ хтосьці і перагорнуць краіну. Не будзе гэтага. Так, я гэта разумею, але ці уласна у самых беларусаў ёсць гэтае адчуванне? Вось, напрыклад, беларус, які знаходзіцца ў Беларусі, ён бачыць, што прапаганда паказвае, што перыядычна там раз на месяц ці некалькі разоў на месяц выходзяць палітычныя апаненты Александра Лукашэнкі. Ці гэта можа разглядацца, што можа штосьці сапраўды адбываецца добрае, можа хутка ўздахнем у 2025 годзе, дык наогул будзе свабода. Ці ўсё-такі людзі ў гэта не вераць? Вось я гэта маю на ўвазе. Ну, трэба, канешне, тут правесці сацыялагічны апрос у гэтай ступені. Я думаю, што гэта бы казала, таму што мне цяжка казаць за ўсё беларускае грамадства, але я думаю, тыя людзі, якія затрымліваюцца, родных, якіх затрымліваюць, рэпрэсуюць, якія сядзяць на сутках, ну, я думаю, што яны не адчуваюць набліжэння адлігі. А як мы бачым па даследаваннях таго ж Геннадзя Коршунова, узровень рэпрэсій узрастае. І я думаю, што пры ўзросце ўзроўня рэпрэсіяў адчуванне адлігі не адбываецца, прабачце, не адбываецца. Рэжым спрабуе так бы замаляваць гэтае такімі выпускам часткі там людзей, але насамрэч грамадскае адчуванне таго, што сітуацыя ў краіне стабілізуецца, мне падаецца, гэтага не адбываецца. Частка грамадства знаходзіцца, вельмі вялізная частка грамадства знаходзіцца пад ціскам, пад страхам. І вось гэты страх, яго нікуды не падзець. Васкрасенскі ў гэтым інтэрв'ю кажа, што ён вельмі шмат абзвоніваў родных палітычных вязняў і што тыя вельмі незадаволеныя дэмакратычнымі сіламі, якія знаходзяцца па-за межамі Беларусі, што ругаюць усяляк вас, бо толькі гэтая сістэма перахаваўчая упэўніла іх, што не трэба было падтрымліваць там дэмакратычныя перамены ў Беларусі, што Лукашенко найлепшы. Так ці інакш, нават тыя, хто крытыкуе Лукашенку, ўсё ж такі крытыкуе адначасова і дэмсілы. Ці вы верыце вось у тое, што кажа Юры Васкрасенскі? Ведаеце, вось гэта пра той цынізм, які я казаў. Канешне, калі чалавека пасадзіць на некалькі год катаваць і потым застаўляць яго казаць, што Лукашенко добры, канешне, людзі гэта будуць казаць. Таму гэта звязана не з тым, што людзі ў гэта вераць сапраўды. Гэта звязана з тымі катаваннямі. То бок чалавека за выказванне яго меркавання ні за што пасадзілі на некалькі год, прысавалі, а потым кажуць, што ты думаеш на гэты конт? Канешне, чалавек не скажа тое, ва што ён верыць, таму што гэта небяспечна для яго. Вось гэта самае жудаснае, што людзей спрабуюць зламаць. А вось давайце заўтра уявім сабе, што ёсць незалежныя СМІ, што няма рэпрэсіяў, што ёсць магчымасць выказвацца, і вось тады паглядзім на ўзровень падтрымкі Лукашэнкі. Гэта ж што ж такі за лідар, як яны кажуць, нацыянальны, што ж гэта за кіраўнік дзяржавы, любоў да каторага трэба заваёўваць дубінкамі, кратамі і катаваннем людзей. Артём, раней мы ўжо бачылі рэакцыю Міністэрства замежных спраў Польшы на заклік Юрыя Васкрасенскага, каб Радослаў Сікорскі, кіраўнік польскай дыпламатыі, прыехаў, асабіста забраў Анджэя Пачобата з беларускай вязніцы. На ваш погляд, вось гэтая размова з парталам «Зеркала», ці будзе нейкая рэакцыя з боку заходніх краінаў, ці ўвогуле чакаць нейкай рэакцыі? Якая рэакцыя? Хто такі Васкрасенскі? То бок вось адказ Сікорскага, ён хаця ж бы дыпламатычны, але дастаткова ўсім зразумела. А хто гэта такі? Чаму з ім
і з яго прапаноў увогуле абмяркоўваць. Гэта мы зможам з вами тут абмеркаваць, тому што ну гэта некая такая вось у беларускіх медыях прагучала. А чаму заходнім дыпламатам абмяркоўваць гэта? Чаму гэта на ўзроўні дзяржавы абмяркоўваць? У мяне няма разумення. Вельмі ведаеце такое уяўленне у тых, хто вывеў Воскресенскага ну на даволі такі папулярны партал «Зеркало» для такога інтэрв'ю. Іх вельмі цікавае уяўленне, што вось кожны заходні дыпламат ён чытае раніцай «Зеркало». Ну не, гэта так і не працуе. Ну вось зрабіце крокі сапраўды, не проста кажыце, не дасылайце ноунеймаў казаць міністру замежных спраў, які прызначаны парламентам, які абраны на дэмакратычных выбарах. А хто такі Воскресенскі, гэта ну, незразумела ні ў якім стане. Таму гэта проста такое, ну, мне падаецца, даволі прымітыўнае ўяўленне, як гэта можна працаваць праз прапаганду. Ну вось ёсць магчымасці сапраўдныя. Выпускайце палітвязняў, спыняйце рэпрэсіі, прыпыніце міграцыйны крызіс, прыпыніце саўдзел у вайне. Будзе размова? Наўрад ці гэтага мы дачакаемся, тым не менш. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй. Беларускі прафсаюз працаўнікоў культуры, інфармацыі, спорту і турызму падвёў вынікі конкурсу малюнкаў пад назвай «Мой прэзідэнт самы». Свае працы на яго даслалі больш за 150 дзяцей і падлеткаў. Пераможцаў выбіралі ў 2 намінацыях сярод навучэнцаў дзіцячых мастацкіх школаў і сярод дзяцей сябраў прафсаюзу. У выніку перамогу здабылі малюнкі, у якіх Лукашэнку назвалі самым добрым ды самым дружалюбным. Першая намесніца кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Наталля Пяткевіч выказала ўпэўненасць у палітычнай будучыні ўдзельнікаў конкурсу. Цытата: «Сёння вы малюеце прэзідэнта, заўтра хтосьці з вас стане прэзідэнтам». З намі на сувязі Святлана Мацкевіч, незалежная экспертка ў галіне адукацыі. Спадарня Святлана, вітаю вас. Дзень. Сёння вось мы глядзелі на гэтыя малюнкі ў рэдакцыі, шчыра кажучы, і смяяліся, і крыху нам сумна, ў прынцыпе, было. Ці сапраўды мы дайшлі вось да такога часу, калі паралелі са сталінізмам яны проста непазбежныя? В общем, это было предсказуемо, что идет такой возврат к советским временам, причем не самым лучшим. Берется оттуда, из тех времен не самые лучшие как бы традиции. Но в образовании, поскольку эта сфера является одна из самых консервативных, такой возврат вполне возможен. И, в общем-то, власти в этом плане используют все те методы, которыми научали педагогический корпус на протяжении долгих-долгих советских лет. И, собственно, в начале еще 90-х годов такая не произошла смена педагогического знания. Да, то есть, когда даже пал железный занавес, в принципе, это в первую очередь требовало обновления подходов, идеологий в том числе. Да, и этого не произошло. Эксперты даже в начале 90-х годов, ну, так скажем, рекомендовали на какое-то время закрыть, например, педуниверситеты, да, дать время на то, чтобы обновить вот эту вот новую систему знаний для будущего страны и для будущего поколения страны. Но этого не произошло. И фактически мы сейчас имеем такой яркий пример того, как происходит восстановление тех норм, культуры и традиций, которые были в советские времена. Пераможцай конкурсу стала 13-гадовая дзяўчынка, якая намалявала Александра Лукашэнку. Партрэт называецца «Мой прэзідэнт самы прыязны» альбо «Самы дружалюбны», бо Беларусь ні з кім не канфліктуе, улічваючы, што Лукашенко з'яўляецца суагрэсарам вайны супраць Украіны, ён з'яўляецца суагрэсарам супраць беларускага народу, супраць беларускай культуры. Ці не выпадкова, што такі малюнак атрымаў першае месца? Нет, это не случайно, но я бы не акцентировала в этом внимание на то, что на самой личности господина Лукашенко и на то, что он там является косвенно или не косвенно участником военных действий.
в Украине, потому что надо понимать, что внутри страны про это как бы активно замалчивается, и в том числе и в системе белорусского образования и школьного образования. Да? То есть эта тема так не раскручивается, как раскручивается у нас, на нашей стороне баррикад. Да? Поэтому я бы в этом плане говорила скорее о таких принципиальных вещах, как, например, там, культ личности, да? Как идет восстановление культа личности, вместо чего? Да, вместо понимания или введения таких категорий, как демократия, как возможность участия в самоуправлении, в школьном самоуправлении. То есть обычно логический вопрос такой возникает внутри, там, и среди педагогов, и среди учащихся. Хорошо, если не президент, то тогда как? То тогда кто? Да? И вот по содержанию вот на эти вещи как бы практически не получают ответа. Да? И я бы не хотела в этом плане эту дискуссию вводить в таком сравнительном, что ли, контексте, да? Потому что, понимаете, сколько вы не будете говорить, что Лукашенко плохой, в ответ на это будет внедряться совершенно другая система. Да, эта система, да, будет внедряться ритуальная часть, как норма, как некий норматив, который не требует оспаривания, который не требует усомневания. Да, и это ну, как бы совершенно особый механизм. И этот механизм надо понимать, и как с этим дальше, и что, в общем, в результате мы будем иметь. В результате мы будем иметь не одну девочку, которая победила в этом конкурсе, да, а мы будем иметь образцы правильного поведения, да, культивация этого правильного в кавычках поведения, которое фактически месседж звучит таким образом. Вот следуйте так, делайте только так, и никак иначе. И тогда все будет хорошо, будет спокойно, будет лагодно. Да? То есть таким образом происходит определенного рода такое успокоение гражданского общества, детей, родителей. Ну, до рэчы, вось калі казаць пра бацькоў, яны сядзяць, усміхаюцца, радуюцца. Гэта як просто можна трактаваць, што гэта абаронная нейкая рэакцыя, ці ім сапраўды падабаецца, што вось жывем пад дыктатурай, што дзеткі малююць нашага правадыра, што у нас усё ў краіне добра, чыста і спакойна. В этом есть, конечно, определенная игра, забава такая, да, вот. Но в любой игре суть этой игры и этих всех ритуальных как бы частей состоит в том, чтобы в сознании, в массовом сознании людей закрепилась некоторая такая железобетонная установка, да, чтобы она не была размыта, чтобы, ну, хотите посмеяться, ну, посмейтесь, но по факту-то мы все равно имеем в результате вот это, да, другого альтернативного нет. Да? Поэтому, поскольку нет альтернативного, как бы вы там ни смеялись, как бы вы к этому скептично не относились, да, закрепляется именно такая идеология, именно вот этот вот стандарт и норма. И это как бы, поскольку это легко как бы делается, ну, не так легко с точки зрения технологической, но легко с точки зрения восприятия, да, то как бы это будет и дальше получать соответствующее расширение среди педагогической публики и учеников. Ну, гэта значыць, што далей будуць нейкія школьныя спектаклі пра Александра Лукашэнку, што будуць новыя балады пра дыктатара, пра тое, што Лукашенко вечна малады, а БРСМ гарачы наперадзе. Што далей? Это будет просто систематически повторяться, да, то есть эта технология такова гуманитарная, что она требует постоянного обновления, повторения, некоторого творчества даже, я бы так сказала, да, надо же как бы придумывать вот этот вот, о чем это все должно быть. И поэтому как бы за счет вот этого вот систематического повторения достигается эффект.
Але ці можна разглядаць гэта як творчасць? Ці гэта проста ідэалагічная палітызацыя творчасці? Не ведаю, як гэта назваць. Ну, як ведаеце, як нейкія творы, створаныя ў гонар камуністычнай партыі Савецкага Саюзу, ці сёння яны разглядаюцца як творы мастацтва? Ну, конечно, там особой творчести нет, но как бы происходит просто некоторое так, копирование тех образцов, которые уже были в прошлом, исторически, да, но определенная, как бы, определенная вариация как бы необходима, да, они все равно как бы пытаются это как-то осовременить, да, полностью исключить вот этот вот момент 21 века, реальной ситуации, в которой люди проживают. Да, так или иначе это все равно просачивается, поэтому это пытаются соответствующим образом замылить. Да, и на это, вот даже на такие вот вещи тоже требуются определенные творческие усилия, как бы смешно это ни было. Да, но они не настолько сложны, гораздо сложнее, естественно, придумать или предложить какой-то вариант более продуктивный в плане демократического образования, обучения демократии там, и так далее. Но такая задача вообще и цель как таковая сейчас в образовании не стоит. Да? Общая цель сейчас образовательная стоит в том, чтобы даже не столько качество там по отдельным предметам было, сколько вот нужно постоянно культивировать вот эту лояльность, культ личности, подчинение, понимание, кто за тебя все решает. Ну, на ўсё больше жыццё ў Беларусі нагадвае нам антыутопію. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Спасибо. Алесь Бяляцкі сустракае ўжо 4-й запар дзень нараджэння за кратамі стваральніку праваабарончага цэнтру «Вясна». Лаўрэату Нобелеўскай прэміі міру споўнілася 62 гады. Алесь Бяляцкі застаецца ў няволі з ліпеня 2021-га. Летась яго асудзілі на 10 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Праваабаронцы паведамляюць пра надзвычай жорсткія ўмовы ўтрымання вязня. Стан здароўя Алеся Бяляцкага моцна пагоршыўся. Яму абмежавалі ў доступе да лекаў. Ён не мае сувязяў з роднымі. Калі ўлічваць папярэдняе турэмнае зняволенне ў 2011-2014 гадах, сённяшні дзень народзінаў ужо 7-ы, які Алесь Бяляцкі сустракае за кратамі. З нагоды дня нараджэння Алеся Бяляцкага ў шэрагу гарадоў свету прайшлі акцыі салідарнасці з палітвязням. У Вільні яна адбылася на вуліцы Наваградскай, побач з муралам нобелеўскаму лаўрэату і амбасадай Беларусі. Наш лідар, наш маральны аўтарытэт, выбітны чалавек, выбітны дзеяч, і тое, што ён знаходзіцца у свой дзень народзінаў у турме, гэта проста нейкая жэрсць. Чонкаўскі лес, які бачыў шмат трагічных лёсаў, акторы купалаўцы зняліся ў новай дакументальнай стужцы, рэжысёркай якой выступіла Марыя Булавінская. У фільме раскажуць пра расстрэлы пад Гомлем, што адбыліся ў 30-х гадах мінулага стагоддзя падчас вялікага тэрору. Прэм'ера ўжо заўтра на Ютубе, а пакуль можна паглядзець трэйлер без каментара. Жоўты пясочак, чырвоная кроў. Патрыятызм гэта не пра любоў. Калі пагрукае ў дом міліцай, ты ў яго не страляй! Мы возрождаем деревни и строим города. Мы осваиваем космос и виртуальное пространство. Братские народы Советского Союза сообща создавали мощную экономику, науку, культуру. Присущий нашему обществу мир, стабильность и согласие. Не проси!
Дзякую ўсім, хто падтрымлівае нас лайкамі і каментарамі. Для нас гэта вельмі важна, асабліва ў часы, калі гэта можа быць небяспечна для нашых гледачоў. На гэтым ставім кропку. Зычу спадарству добрага, спакойнага вечара.